Хвала Христу! Сегодня с вами хочу поделиться словом, которое гучыць першае чытанне. Это матыў з гісторыі Абрагама, самы пачатак, яго пакліканне, сустрэча з Богом. І чытаем: «Пан прамовіў, пан сказаў Абрагаму: выйдзі са сваёй роднай зямлі і з дому айца твайго ў зямлю, якую табе пакажу. Я ўчыню з цябе вялікі народ і буду благаслаўляць цябе». Найперш хочу з вами падзяліцца вопытам чытання Святога Пісання. Як это важна, калі чытаеш, это мой такі вопыт, як бы это банальна не гучала, але у малітве і так перад Господам звяртаць увагу на тое, на што адгукаецца сэрца тваё, на што рэагуе. Не розум, а вот што цябе ўнутрана чапляе. Для гэтага трэба нейкі час, цішыня, молитва, прислухоўвацца. Это может быть сказ, это может быть одно слово. Ты можешь не разумець чаму. Але цяжка это неяк нават логікай растлумачыць, але што ўнутры цябе чапляе, як адгукаецца ў табе гэтае слово. І мяне в дадзеным выпадку, я б, можа, па логікі пра іншае б хацеў бы разважаць, але асабіста мяне закранула два слова. Выйдзі і пакажу. Бог кажа Абрагаму: выйдзі, зрабі першы крок, і толькі пасля таго, як ты выйдзеш, я табе пакажу. І нам па-чалавечы гэтая схема абсалютна некамфортная насамрэч, бо нам хочацца: ты мне ўсё раскажы, растлумач, каб я ведаў, каб я не сумняваўся, каб усё было праверана, і пасля я выйду. А тут такое зусім іншая схема. Ты робіш крок А, крок Б невядомы. Калі зробіш крок А, тады адкрыецца крок Б. А далей там яшчэ на самой справе многа розных іншых крокаў. Але спачатку трэба выйсці. І вось на гэта, мяне это закранула, это, канешне, это матыў паклікання Абрагама, мяне гэта закранула, і я разумею, што это ёсць і жыццё духоўнае, гэта ёсць дынаміка. І яна пачынаецца, яна як нешта неабходнае для жыцця духоўнага. Гэта каб працавала это слово «выйдзі». Што значыць «выйдзі»? Гэта значыць пакінь тое, што ты да гэтага часу ведаў, меў, разумеў. Пакінь тое, што для цябе сталася нейкай стабільнасцю. Часам многія разважаюць, што это як момант паклікання. Ты жыў свецкім жыццём, потом Бог сказаў там выйсці, ты пакінуў усё, пайшоў у семінарыю ці ў закон, і ўсё. У сэнсе, ты выйшаў і тут жа ж прыйшоў. Выйшаў, і ты знайшоў сваё месца, і ты ўжо шчаслівая законніца ці шчаслівы ксёндз, который на сваё месца служыць. І я думаю, што не пра гэта ўвогуле размова ідзе, а пра тое, што жыццё духоўнае – это ўвесь час у дарозе. Гэта не так, што ты тут жа выйшаў і прыйшоў. Тут не ведаў і тут жа ж пазнаў. Это ўвесь час у дарозе. Гэта ўвесь час гатоўнасць выйсці. І трэба выходзіць, таму што калі ты адкрываешся на тое, што новае перад Богам, трэба быць гатовым пакінуць тое, да чаго ты ўжо прызвычаіўся. І гэта слово «выйдзі», яно датычыць розных рэчаў, яно датычыць зямлі, як у выпадку Абрагама, яно датычыць старых адносінаў, старага спосабу мышлення, магчыма, пабожнасці тваёй. «Выйдзі» — это, магчыма, значыць, пакінь тыя малітвы, которымі ты маліўся. Магчыма, для некага. Не то, што яны дрэнныя, проста быў час, ты імі маліўся, цяпер трэба другімі малітвамі маліцца. Быў час, што ты так думаў, і это было правільна, цяпер трэба згадзіцца
что я повинен поменять свой способ мышления, свой подход. Былі людзі, которых ты цаніў, яны класныя людзі, это да нейкага перыяду. Цяпер трэба быць гатовым, магчыма, з нейкіх адносінаў выходзіць. І вось гэтае слово «выйдзе», оно датычыць многіх рэчаў. Там, дзе людзі не гатовыя гэтага рабіць, а як правіла не гатовыя, бо нам хочацца нейкай стабільнасці, мы это называем кансерватызмам такім, каб вот мы кажам, што мы пазналі ісціну, праўду. Да, вот. І там, дзе нам тут жа хочацца прыбіцца да берагу і больш нікуды не выхадзіць, там няма дынамікі жыцця духоўнага. І на самой справе это такая фундаментальная памылка. Там, дзе людзі гавораць, што мы ўжо ведаем, мы пазналі Бога, гэта ўжо памылка. Таму што мы пазнаём Яго, мы акунаемся ў працэс пазнання. Там, дзе людзі кажуць, мы прыйшлі да Бога, таксама памылка, таму што мы ідём да Яго. Там, дзе людзі кажуць, вот з намі праўда. Не, мы пазнаём гэтую праўду. І сапраўды бачу, што там, дзе такія нашыя цвярдыні, кансерватыўнасці такой, дзе мы... Кансерватыўнасць это што? Это, даруйце за параўнанне, ў нейкай ступені кансервы. Яе закрылі, закупорылі, і яна гадамі будзе стаяць такая самая. Там ніякіх працэсаў унутры не адбываецца. Даруйце за вобраз, але нешта такое. А ў жыцці духоўным это не так. І многія кажуць, што Бог, который об'являецца, ён об'являецца Абрагаму, который ёсць качэўнікам. Ён гатовы да гэтага працэсу выхаду. Ён гатовы ўвесь час, у любы момент забраць палатку, намёты свае, ісці далей. Для яго это стыль жыцця і ўнутраны, і знешні. І я разумею, што я ніякай канкрэтыкі не гавару, да, канешне, у галаве ў мяне круцяцца розныя канкрэтныя рэчы, да, там нейкія асабістыя, але я разумею, што так выглядае жыццё духоўнае. І Бог аб'яўляецца ізраільскаму народу на пустыні, калі яны ў працэсе гэтай хадзьбы. Там яны становяцца народам, там яны грашаць, там яны нешта пазнаюць, там закон Божы адкрываецца, цуды Божыя, это ўсё ў працэсе хадзьбы. І Хрыстос, ён таксама вандроўны прапаведнік, вучні з ім ходзяць, это і даслоўна, і разам з тым у нейкім сэнсе, пераносным сэнсе. Хрысціяне адразу зразумелі, што іхная вера гэта шлях. Так і называлі. У старажытнасці, у дзеях апостальскіх гучыць гэты матыў, што это прыхільнікі дадзенага шляху. Это не гатовае нешта, это не нешта пазнанае. Это робіш крок А, пасля крок Б. Пра крок А, магчыма, трэба забыцца. І вельмі цікава Генрі Нувен, каментуючы гэтую гісторыю з 24 раздзела Евангелія ад Лукі, вучняў з Эмаус, калі вучні ўцякаюць з Іерусаліма і Хрыста не пазнаюць, ён для іх невядомы, і пасля ім адкрываюцца вочы. Калі Хрыстос паламаў хлеб, это вобраз Еўхарыстыі, і тады Генрі Нувен каментуе, што Еўхарыстыя это фінал. Тады ўжо кропка над «і» была пастаўлена, а сэрцы ім гарэлі ў дарозе. У дарозе мы сустракаемся на гэтым этапе нестабільнасці, а этапе дынамікі, зменаў, пазнання нечага новага, калі трэба пакінуць старое. І на гэтым этапе мы сустракаемся з ім, мы пазнаём Бога жывога. Некалі ў адным інтэрв'ю мяне это вельмі ўразіла. Журналіст пытаецца чалавека, который перажыў вельмі сур'ёзнае навяртанне, ўсё ў жыцці памянялася, там вельмі вялікія праблемы. І напрыканцы журналіст пытаецца, цяпер скажы, ты там жыла ў такіх грахах, няверуючая, пазнала Бога, а цяпер скажы, якім для цябе ёсць гэты Бог.
І гэтая дзяўчына, яна адказала: «Ён для мяне увесь час новы». Мяне гэта так уразіла, што не тое, што я пазнала яго. Не, кожны дзень новы, кожны дзень пазнаеш, кожны дзень гатовы да выхаду з таго, што ты ўжо добра ведаў. І это ёсць жыццё веры, дынаміка веры. І сапраўды бачу, там, дзе людзі не гатовыя на змены, не гатовыя адракацца ад сваіх старых поглядаў, мяняць іх, адносінаў, прынцыпаў нейкіх там. Да, у кожнага, на кожным этапе па-рознаму адбываюцца гэтыя змены. Але там, дзе ёсць у карнях такі кансерватызм, і ты не гатовы на змены, там няма дынамікі духоўнай, да, там няма такіх тады адносінаў з Господам, бо Ён увесь час новы. І Ён з намі увесь час у дарозе. Гэта і ёсць жыццё духоўнае. Табе трэба зрабіць. І прычым сапраўды цікава, што табе трэба рашыцца на нейкі выхад, у нейкай ступені невядомая ў гэтым вера праяўляецца, і Бог пасля пачынае там нешта паказваць. І не на вялікай дыстанцыі паказвае, а там да першага паварота. Пасля далей нешта. І гэта ёсць шлях духоўны.